Шановне господарство, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Мы з вами ўжо знаходзімся ў непасрэднай блізкасці да новага чэмпіёна NBA. Засталося толькі даведацца, хто ж будзе змагацца за тытул. А гэта значыць, што прыйшоў час распавесці вам пра тое, як прайшлі сёлетнія фіналы канферэнцый. Ну што, пагналі? Першая гульня гэтай серыі была цалкам роўнай да апошніх імгненняў. З боку Індыяны за кошт ужо звыклай для іх і для нас добрай каманднай гульні ў пас, а з боку Бостона за кошт ужо звыклай для іх і для нас добрай гульні іхніх лідараў. Але ў канцоўцы, дарэчы, ужо не ў першы і бадай не ў апошні раз у гэтым плэй-оф. Астатняе слова было за вопытам. Цалкам заціснуты амаль на самую лаву запасных Пейсерс, Джейлен Браун неймаверным трохачковым кідком за 6 секунд да канца асноўнага часу перавёў гульню ў овертайм. А там ужо Селтикс цудоўна адабараняліся, дазволіўшы суперніку рэалізаваць толькі 2 з 8 кідкоў з гульні. Бостон павёў у серыі 1-0. У другім матчы індыяне атрымалася выйграць першую чвэрць. Але другую кельты пачалі з феерычнага рыўка 20-0. Дарэчы, 10 з гэтых 20 ачкоў у актыве таго ж Брауна. А ў трэцяй чвэрці Пейсерс панеслі незаменную страту, якая потым адбілася на ўсёй серыі. Адзін з ключавых гульцоў Індыяны, Тайрыс Халібёртан, атрымаў траўму левага сцягна і пакінуў пляцоўку. Як пазней выявілася, да канца серыі. Бостон давёў справу з амаль абезгалоўленай Індыянай да канца. Дарэчы, не ў апошнюю чаргу і зноў дзякуючы Джейлену Брауну, якім у гэтым матчы набраў 40 ачкоў. Як вынік, 126-110 і 2-0 у серыі. Пейсерс не жадалі здавацца без бою. У трэцяй гульні у нейкі момант яны нават вялі плюс 18. Першую ж палову скончылі з плюс 12 на сваю карысць. Але Селтикс да канца матчу адбілі гэтую розніцу ў ліку. Дырыжыраваў гэтым камбэкам Джейсон Тейтум. А ў канцоўцы ізноў перамог вопыт. Джру Холідэй за пару секунд да заканчэння часу скраў не проста мяч, а яшчэ і надзею Індыяны на перамогу. Лік у серыі 3-0. У чацвёртай гульні найбольш яскрава была бачная адсутнасць Халібёртана і адначасова ягоны ўплыў на камандную гульню. Замест ужо звыклых для сябе 30 і больш асістаў за матч, Індыяна здолела зрабіць усяго 24. Ды і каэфіцыент карыснасці ў кожнага гульца стартавай пяцёркі Пейсерс па выніках матчу быў адмоўным. Усё гэта дазволіла напоўніцу разгарнуць атакуючы патэнцыял бостанскага дуэту. Браун і Тейтум набралі крыху больш за палову ўсіх ачкоў сваёй каманды. 29 і 26 адпаведна. Перавага ў матчы не была вялікай. 105-102. Але і такая яна дазволіла кельтам закрыць серыю з сухім лікам 4-0. Бостон Селтикс, першы удзельнік фіналу NBA сезону 23-24.
мы не былі адзіным цэлым. Ні ў адной гульні. У 2 папярэдніх серыях мы былі адзіным цэлым. Траплялі ў кальцо і ўсё такое. Зараз жа гэтага не было. Ні разу. Так сказаў Энтоні Эдвардс пасля завяршэння гэтай серыі. Не магу з ім не пагадзіцца. І вось чаму. Па-першае, сам Эдвардс паказаў найгоршую рэалізацыю кідкоў 43%. І ў параўнанні з папярэднімі серыямі ў гэтым плэй-оф, і ў параўнанні з рэгулярным сезонам. Таксама і сярэдняя колькасць ачкоў за гульню 24,6 была ніжэй і чым на папярэдніх стадыях постсезоння, і чым падчас рэгуляркі. Па-другое, аналагічная сітуацыя склалася і на камандным узроўні. Адсотак рэалізацыі кідкоў у Timberwolves 45,7 быў ніжэй і чым у 2 папярэдніх серыях плэй-оф, і чым у рэгулярным сезоне. Па-трэцяе, Мінесота паказала фатальна нізкі адсотак рэалізацыі штрафных 72,6. Для параўнання, у рэгулярцы гэты паказчык складаў 77,7%, а падчас феерычнай серыі супраць Фінікса ажно 86. А па-чацвёртае, і верагодна пагалоўнае, узорная да гэтага абарона Вулфс нібыта развалілася. Прадстаўнікі поўначы мелі найлепшы абаронны рэйтынг 108,4. Падчас першых 2 раундаў плэй-оф яны яшчэ трымалі твар. Гэта было 44,6 падбораў у сярэднім за гульню і абаронны рэйтынг у 108 пунктаў. А вось у фінале канферэнцыі іхні дэф-рэйтынг абваліўся да топ-5 найгорш абараняючыхся каманд і склаў 118,3 пункты. А колькасць зробленых падбораў апусцілася ніжэй за адзнаку ў 40. Ну і на салодкае. Толькі адзін з усіх гульцоў Мінесоты, які згуляў ва ўсіх матчах фіналу захаду, мае станоўчы каэфіцыент карыснасці плюс-мінус. І вы наўрад ці ведаеце ягонае імя. У гэты ж час лідар Мэверікс Лука Дончыч набіраў у сярэднім амаль што трыпл-дабл за гульню. Ды і Кайры Ірвінг моцна дапамагаў у атацы. 27 ачкоў у сярэднім за матч кажуць самі за сябе. Ну што ж, калі абарона выйграла для Мінесоты паўфінал заходняй канферэнцыі, то яе катастрафічны паўнейшы абвал прывёў да паразы ў яе фінале. Змагацца за тытул чэмпіёна ад захаду будзе Далас. Цяпер нам вядомая пара, якая ў гэтым годзе будзе змагацца за кубак Лары О'Брайена. Каго б вы хацелі бачыць сёлетнім чэмпіёнам? Селтикс альбо Мэверікс? Пішыце ў каментарах. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, глядзіце фінал NBA і хай будзе баскетбол!